Раз. Ну, спадзяюся, мяне чуваць добра, усіх вітаю, хто далучыцца. Сёння мы працягваем чытанку наступнай главы Ведзьмара. 8. Так, зараз я зраблю цішэй музыку. Так, ну, спадзяюся, чуваць мяне добра. Мы пачынаем. Удар быў нечаканы. Палка ціха прасвістала ў цемры, так хутка, што Вядзьмар ледзь паспеў прыкрыць галаву рэфлекторна паднятай рукой і, плаўна адхіліўшыся, змякчыць удар. Потым адскочыў, упаў на калена, кульнуўся, стаў на ногі і пачуў, як палка зноў рассекае паветра. Зрабіўшы спрытны піруэт, унік другога удару, закруціўся паміж дзвюма фігурамі, што яго акружалі, і ускінуў руку да правага пляча. Па меч. А мяча не было. Нішто не выкараніць ува мне гэтых рэфлексаў, падумаў ён, мякка адскокваючы ў бок. Практыка, клетачная памяць, я мутанты рэагую, як мутант, круцілася ў яго галаве, пакуль ён зноў падаў на калена, адхіляўся ад удару і цягнуўся да халявы па кінжал. Кінжала таксама не было. Геральт крыва усміхнуўся і атрымаў палкай па галаве. У вачах заіскрыла, боль працяў да самых кончыкаў пальцаў. Вядзьмар абмяк і упаў, не перастаючы усміхацца. Хтосьці наваліўся на яго, прыціскаючы да зямлі, хтосьці іншы сарваў з пояса мяшэчак. Краем вока Геральт заўважыў бляск нажа. Той, хто сядзеў у яго на грудзях, разарваў яму кунтуш пад шыяй, скапіў за ланцужок і выцягнуў медальён, і адразу выпусціў з рук. Бальзэбуб яго вазьмі! Геральт пачуў сапенне. Гэта Вядзьмар, варажбіт. Другі, цяжка дыхаючы, вылаяўся. У яго мяча не было. Багіна свяцейшая, цур-цур, сурокі прэч, ліха прэч, валім адсюль, радгаст. Не дакранайся да яго, цур-цур. Месяц на імгненне вызірнуў з-за парадзелай хмары. Геральт убачыў над сабой худы пацучыны твары, чорныя бліскучыя вочкі, пачуў тупат саўдзельніка, што аддаляўся, сціхаў у завулку, адкуль смярдзела кашэчай мачой і падгарэлым тлушчам. Чалавечак за пацучыным тварам павольна прыбраў калена з грудзей Вядзьмара. Наступным разам, пачуў Геральт яго выразны шэпт, наступным разам, Вядзьмару, калі захочаш забіцца, не ўцягвай у гэта іншых, проста пайдзі ў стайню і задушыся лейцамі. Ноччу чакаўся дождж. Геральт выйшаў са стайні, праціраючы вочы і дастаючы салому з валасоў. Святло ранішняга сонца разлівалася па мокрых дахах, залаціла ваду ў лужынах. Вядзьмар сплюнуў. У роце па-ранейшаму быў непрыемны смак. Гус на галаве пульсаваў глухім болем. На загарадцы ля стайні худы чорны кот засяроджана лізаў лапку. «Кыць-кыць, котик!» сказаў Вядзьмар. Кот застыў, пагрозліва паглядзеў на яго, прыціснуў вушы і зашыпеў, паказваючы іклы. «Ды ведаю я», — кіўнуў Геральт, — «я цябе таксама не люблю, пажартаваць ужо нельга». Ён няспешна зацягнуў з пражкі раменьчыкі кунтуша, разгладзіў на сабе вопратку і праверыў, ці не абмяжоўвае яна рухаў. Закінуў за спіну меч, намацаў рукаятку над правым плячом. Лоб перавязаў скарной стужкай, заправіўшы валазы назад, за вушы. Нацягнуў доўгія баявыя пальчаткі, на якіх тапырыліся кароткія срэбныя шыпы. Яшчэ раз зірнуў на сонца, звузіўшы зрэнкі да вертыкальных шчылінак. «Цудоўны дзень», — падумалася яму, — «цудоўны дзень для бойкі». Ён уздыхнуў, сплюнуў і павольна пайшоў уніз па вуліцы, уздоўж муроў, ад якіх рэзка і пранізліва патыхала мокрым тынкам і вапнавым растворам. «Гэй, шалёны!» Геральт азірнуўся. На кучы бярвён, пакладзеных уздоўж вала, сядзеў цыкада ў кампаніі 3 узброеных тыпаў падазронага выгляду. Ахоўнік старасты падняўся і выйшаў на сярэдзіну вулкі, старанна абмінаючы лужыны. «Куды сабраўся?» — спытаў ён, учапіўшыся доўгімі пальцамі ў абцяжараны зброяй пояс.
не твоя справа. Для яснасці, пляваць мне з высокай званіцы па старасту, чараўніка і гэта засраны гарадок, паведаміў цыкада, старанна выгаворваючы кожнае слово. Я толькі пра цябе хвалююся, вядзьмару. Вядзьмару, да канца гэтай вулкі ты не дойдзеш. Чуеш? Хачу праверыць, наколькі ты ў бойцы добры, і вось не дае мне гэта спакою. Стой, я сказаў. Сыдзі з дарогі. Стой, раўнуў цыкада, хапаючыся за рукоятку мяча. Не даходзіць да цябе, біцца пайшлі, я цябе выклікаю на бой. Зараз побачым, хто з нас лепшы. Не запавольваючы кроку, Геральт паціснуў плячыма. Я выклікаю цябе на бой, чуеш, недавярак? Закрычаў цыкада, зноў заступаючы вядзьмару дарогу. Чаго ты чакаеш? Ну выцягвай жалезяку з футляра. Што, каленкі затрэсліся? Ці ты б'ешся толькі з тымі, хто як Істрад тваю ведзьму трахае? Геральт ішоў далей, змушаючы цыкаду крыва адступаць задам. Падазроныя тыпы з цыкадавай кампаніі усталі з кастра і рушылі за імі, трымаючыся наводдаль. Геральт чуў, як хлюпае гразь пад іх ботамі. Я выклікаю цябе на бой! Яшчэ раз паўтарыў цыкада, то чырванеючы, то бляднеючы. Чуеш, зараза вядзьмарская, чаго яшчэ трэба, у пашчу табе плюнуць, ці што? Ну плюнь. Цыкада спыніўся і сапраўды набраў у грудзі паветра, складаючы вусны для пляўка. Ён глядзеў вядзьмару ў вочы, а не на рукі, і гэта была памылка. Па-ранейшаму, не запавольваючы кроку, Геральт, нават не размахнуўшыся, толькі злёгку прысеўшы, абрынуў на яго маланкавы удар кулака ў шыпастай рукавіцы. Ён ударыў проста ў перакрыўленыя вусны, па зубах, і вусны цыкады лопнулі, нібы раздушаныя вішні. Вядзьмар згорбіўся і уваліў яшчэ раз у тое самае месца, цяпер ужо крыху размахнуўшыся, і адчуў, што разам з сілай і напружаннем удару з яго выходзіць ярасць. Цыкада развярнуўся, адну нагу падняўшы, а другой, стоячы ў гразі, званітаваў крывёй і ніцма зваліўся ў лужыну. Пачуўшы за спінай шыпенне клінка, які выцягвалі з ножнаў, вядзьмар спыніўся і плаўна павярнуўся, кладучы далонь на рукоятку мяча. Ну, сказаў ён дрыготкім ад злосці голасам, давайце. Той, хто дастаў зброю, глядзеў яму проста ў вочы. Некалькі імгненняў, а потым адвёў позірк. Астатнія два пачалі адступаць. Спачатку павольна, потым усё паскараючыся. Пачуўшы гэта, чалавек з мячом таксама адступіў, бязгучна варушачы вуснамі. Той, што быў далей за ўсіх, развярнуўся і пабег, расплюхваючы бруд. Астатнія застылі на месцы, перадумаўшы набліжацца. Цыкада павярнуўся ў лужыне, прыпадняўся, абапіраючыся на локці, забулькаў, захрыпеў і выплюнуў нешта белае з вялікім дамешкам чырвонага. Праходзячы міма, Геральт ляніва убрыкнуў яго ў твар, трушчачы скулавую косць, і цыкада зноў зваліўся ў лужыну. Геральт, не азіраючыся, пайшоў далей. Істрад ужо стаяў ля студні, абапёршыся на абмуроўку і зарослы зялёным мохам дролены калаўрот. На яго поясе вісеў меч, лёгкі прыгожы тарганскі меч з паўзакрытым эфесам. Акуты канец ножнаў даставаў да бліскучай халявы бота для верхавой язды. На плячы чарадзея, натапырыўшы пёры, сядзела чорная птушка. Пустальга. Ты прыйшоў, вядзьмару. Падставіўшы пустальзе далонь у рукавіцы, Істрад пяшчотна і асцярожна пасадзіў птушку на дах студні. Прыйшоў, Істрад. А я не спадзяваўся, што прыйдзеш. Думаў, ты з'ехаў? Не з'ехаў. Адкінуўшы галаву назад, чарадзей засмяяўся, гучна і весела. Яна хацела нас выратаваць, сказаў ён абодвух. Які самападман. Скрыжуем мячы, Геральт. Мусіць застацца адзін. Ты збіраешся біцца на мячах? Цябе гэта дзівіць? Ты ж таксама збіраешся. Што ж, выходзь. Чаму, Істрад, чаму на мячах, а не магіяй? Чарадзей збялеў, яго вусны нервова таргануліся. Выходзь, кажу, усклікнуў ён. Хопіць пытанняў, запозна для іх. Час дзейнічаць. Я хачу ведаць, павольна прамовіў Геральт. Хачу ведаць, чаму меч. Хачу ведаць, як і чаму аказалася ў цябе чорная пустальга. Я маю права даведацца, я маю права на праўду, Істрад. На праўду? З гораччу перапытаў чарадзей. Ну, можа, і маеш. Так, напэўна, маеш. У нас роўныя правы.
Пытаеш пра пустальгу? Яна прыляцела на світанне, ўся мокрая ад дажджу, і ліст прынесла. Караценькі, я яго на памяць вывучыў. Бывай, Валь, прабач, ёсць дары, якія нельга прымаць, а ўва мне няма нічога, чым я магла б табе аддзячыць. Я кажу праўду, Валь, праўда, гэта асколак лёду. Цяпер ты задаволены, Геральт? Тваё права датрыманае? Вядзьмар павольна кіўнуў. Добра, сказаў Істрыд, а цяпер мая чарга, бо я адмаўляюся прымаць да ведама гэты ліст. Я не магу без яе. Лепей ужо... Выходзь, каб цябе чэрці ўзялі. Ён згорбіўся і плаўным спрактыкаваным рухам выцягнуў меч. Пустальга заверашчала. Вядзьмар стаяў нерухома, апусціўшы рукі. Чаго ты чакаеш? Гаркнуў чарадзей. Геральт павольна падняў галаву, паглядзеў на яго, а потым павярнуўся на абцасе. Не, Істрыд, ціха сказаў Вядзьмар. Бывай. Што гэта значыць, каб цябе халера? Геральт спыніўся. Істрыд, кіўнуў ён праз плячо. Не ўцягвай у гэта іншых. Калі табе так трэба, задушыся ў стайні на лейцах. Геральт, крыкнуў чарадзей, і голас яго раптоўна сарваўся, фальшывай нотай катуючы слых. Я не адступлю, яна ад мяне не ўцячэ. Я паеду за ёй у Венгерберг, на край свету паеду, адшукаю яе. Ніколі ад яе не адмоўлюся. Ведай гэта. Бывай, Істрыд. Ён дайшоў да завулка, ні разу не азірнуўшыся. Потым крочыў, не звяртаючы ўвагі ні на людзей, што саступалі яму дарогу, ні на дзверы за каніцамі, што паспешліва зачыняліся перад ім. Ён не заўважаў нікога і нічога, бо думаў пра ліст, які чакаў яго ў карчме. Геральт паскорыў крок. Ён ведаў, што на ўзгалоўі яго ложка сядзіць мокрая ад дажджу чорная пустальга, трымаючы ліст у крывой дзюбе, і хацеў як мага хутчэй прачытаць гэты ліст, хоць ужо і ведаў яго змест. У нас пачынаецца новая глава, якая завецца «Вечнае полымя». Вельмі вялікая. Не асілю. Там амаль 30 сторонок. Ну, пачнем. Вечнае полымя. Ах ты, свіння, пустазвон пранцаваты, манюка. Зацікаўлены Геральт пацягнуў кабылу за рог вулачкі, але не паспеў ён зразумець, адкуль даносяцца крыкі, як да іх далучыўся глыбокі і вязкі бразгат шкла. Слоік з вішнёвым джэмам, падумаў Вядзьмар, такі гук выдае слоік з вішнёвым джэмам, калі яго кінуць у каго-небудзь з вялікай вышыні ці з вялікай сілай. Геральт такое распазнаваў беспамылкова, бо Йеннефер, калі яны жылі разам, часам злосна кідалася ў яго слоікамі з джэмам, тымі, якія ёй кліенты прыносілі, бо як гатаваць джэм Йеннефер не ўяўляла, а магія ў такой справе прыносіла сумнеўныя вынікі. За рагом вулачкі ля вузкага дамка, пафарбаванага ў ружовы, сабраўся добры натоўп разявак. На поўным кветак балкончыку пад спадзістым скатам даху стаяла маладая светлавалосая жанчына ў начной кашулі, з-пад фальбонак якой віднелася пухленькае, ідэальна круглае плячо. Размахнуўшыся, жанчына шпурнула ўніз пашчэрблены гаршчок. Худы мужчына ў фіялетавым капялюшыку з белым пяром адскочыў як апараны. Гаршчок грымнуўся аб зямлю ў небяспечнай блізкасці ад яго і разляцеўся на кавалкі. «Прашу цябе, Веспула!» – пракрычаў мужчына ў капялюшыку з пяром. «Не вер плёткам, я быў табе верны, каб я здох, калі маню!» «Бабздыр! Чартоўскі вырадак, валацуга!» – бушавала пухленькая бландзінка. Крыху адвёўшы душу, яна знікла ў доме, без усякага сумневу у пошуку новых снарадаў. «Казялец!» – зароў Вядзьмар, цягнучы на поле бою кабылу, што фыркала і упіралася з усіх капытоў. «Як ты? Што ў цябе?» «Нармальна ўсё!» – выскаліўся трубадур. «Як заўсёды. Здароў, Геральт, што цябе сюды прынесла? Асцярожна, халера!» Алавяная чаша прасвістала ў паветры і з бразгатам адскочыла ад бруку. Казялец падняў яе, агледзеў і выкінуў у канаву.
Забирай сваё рыззё, загарлала светлавалосая, і фальбонкі на яе пухленькіх плячах панадна захваляваліся. І прэч з маіх вачэй, каб нагі твою тут больш не было, балаболка. Гэта не маё, здзівіўся казялец, падымаючы з зямлі мужчынскі нагавіцы са штанінамі рознага колеру. Ніколі ў мяне такіх шаравараў не было. Прыбірайся, вочы б мае цябе не бачылі, ты... Ды ты ў ложку ніякі, чуеш? Людзі ўсе чулі. Зверху грымнуўся наступны гаршчок. Захшамацела сухая сцябліна, што ў ім расла. Казялец ледзь паспеў ухіліцца. За гаршком, круцячыся ў паветры, паляцеў медны кацялок як найменш на 2,5 галоны. Разявакі, што трымаліся наводдаль ад лініі абстрэлу, пакаціліся са смеху. Самыя дасціпныя пляскалі ў ладкі і падступна падбухторвалі бландзінку да далейшых подзвігаў. А ў яе дома арбалета няма? Занепакоіўся вядзьмар. Не выключаю, адказаў паэт, задзіраючы галаву і гледзячы на балкон. У яе там гармідарня, будь здароў. Ты гэтыя штаны бачыў? Можа, пойдзем адсюль, вернешся, калі яна супакоіцца. Хрэн яна дачакаецца, скрывіўся казялец. Я не вярнуўся ў дом, адкуль мне на галаву ляцяць медныя рондалі і паклёп. Недаўгавечны гэты саюз я разрываю. Зараз пачакаем, пакуль яна выкіне маю... Не, толькі не гэта, Веспола, мая лютня! Ён рынуўся наперад, выцягнуўшы рукі, спатыкнуўся, упаў і паспеў злавіць інструмент над самым брукам. Лютня выдала жаласны меладычны гук. Ух, выдохнуў Барт, ускакваючы. Вось яна. Усё, Геральт, можам ісці. Там, праўда, яшчэ мой плашч з кунцавым каўняром застаўся, але што рабіць? Хай застаецца на яе сумленні. Наколькі я ведаю, плашчамі яна не кідаецца. Паскуда ты хлуслівая, зараўла бландзінка і смачна плюнула з балкона. Валацуга, індык безгалосы. За што яна так на цябе? Ты чаго ўтварыў, казялец? Да нічога такога, паціснуў плячыма трубадур. Яна, бач, манагаміі патрабуе, а сама кідаецца ў чалавека чужымі штанамі. Ты чуў, што яна пра мяне раўла? Ну, дапусцім, я таксама ведаю такіх, што адмаўляюць лепей, чым яна дае, але ж не крычу пра гэта на вуліцах. Хадзем адсюль. Ёсць прапановы куды? А ты куды хочаш? У храм вечнага полымя, ці што? Хадзем, завалімся ў наканечнік стралы, мне трэба нервы супакоіць. Не спрачаючыся, вядзьмар пацягнуў кабылу ўслед за казяльцом, які жвава рушыў у цесны заволак. На хаду трубадур падкруціў калкі лютні, крыху пабрынкаў на струнах, правяраючы гук, а потым узяў густы, поўны вібрацый акорд. Водар восені плыў над зямлёю, вецер словы забраў і заціх, і нічога не зменіць і не вернуць былое дыяменты на вейках тваіх. Ён перарваўся, каб весела памахаць рукой дзвюм смаркачкам, што праходзілі міма з кошыкамі, поўнымі гародніны. Смаркачкі захіхікалі. Што прывяло цябе ў Новіград, Геральт? Купіць трэба было таго-сяго. Збрую, трохі рыштунку і куртку новую. Ведзьмар разладзіў на сабе скуру, што пахла навізною. Куртка ж зашамацела. Як табе, казялец? Ну, за модай ты не гонішся, скрывіўся Барт, змахваючы курынае пёрка са свайго бліскучага васільковага каптана з рукавамі-буфамі і каўняром зубчыкамі. Ух, як я рады, што мы сустрэліся тут, у Новіградзе, сталіцы свету, цэнтры і калысцы культуры. Тут асвечаны чалавек можа дыхаць на поўныя грудзі. Дзякую за працу. Вітаю, якую працу? Можа, пойдзем дыхаць на суседнюю вуліцу, прапанаваў Геральт, пазіраючы на абадранца, які, прысеўшы на кукішкі і вылупіўшы вочы, спаражняўся ў бакавым завулку. Твой пастаянны сарказм пачынае мяне раздражняць, зноў скрывіўся казялец. Новіград, кажу табе, гэта сталіца свету, амаль 30 000 жыхароў не лічачы прыезджых. Геральт, толькі ўяві! Мураваныя дамы, брукаваныя галоўныя вуліцы, 4 вадзяныя млыны, разніцы, тартакі, вялікая абутковая мануфактура, а яшчэ самыя розныя цэхі і промыслы. Манетны двор, 8 банкаў, 19 ламбардаў, замак з кардэгардыяй, аж дых займае. І забавы усялякія, шафот, шыбеніца з люкам, 35 корчмаў, тэатральныя відовішчы, звярынец, кірмаш і 12 бардэляў.
І храмаў не помню колькі, да халеры. А жанчыны чыстенькія, завітыя, пахнуць. Гэты атлас, шоўк і аксаміт, гарсеты з кітовага вуса, стужачкі. Ох, Геральт, ды вершы самі на язык ідуць. Там, дзе ты, спіць пад снегам дарога. Лёд на рэках, мяце завіруха. Не вярнуць, не змяніць больш не зможа нічога памярцвелых вачэй тваіх скруха. Новая балада? Так, назову яе зіма. Але пакуль не дапісаная, бо праз гэтую веспалу я ўвесь знерваваны і рыфмы падабраць не магу. А, Геральт, я забыў спытаць, як там Йеннефер? Ніяк. Разумею. Хрен ты што разумееш. Ну дзе ж твая карчма, далёка яшчэ? За рагом. О, дык мы ўжо прыйшлі. Шыльду бачыш? Бачу. Вітаю і з пашанай кланяюся. Абаяльна вышчырыўся казялец, звяртаючыся да дзяўчыны, што падмятала лесвіцу. А паненцы хто-небудзь казаў, што паненка прыгожая? Дзяўчына пачырванела і моцна сціснула мятлу пальцамі. На імгненне Геральту падалося, што зараз трубадуру прыляціць чаранком. Але вядзьмар памыліўся. Дзяўчына міла усміхнулася. Яе вейкі затрапяталі. Як заўсёды, і казялец не звярнуў на гэта ніякай увагі. Вітаю і зычу найлепшага. Дзень добры, загрымеў ён, заходзячы ў карчму і рэзка удараючы вялікім пальцам па струнах лютні. Маэстра Казялец, найслаўнейшы паэта гэтай зямлі, ушанаваў візітам твой несамавіты шынок, гаспадару. Бо прыняла мяне ахвота піва выпіць. Цэніш гонар, які табе выпаў, прайдзі свеце. Цаню! Змрочна азваўся карчмар з-за стойкі. Рады бачыць пана спевака. Гляджу я, слова ваша сапраўды не пустое. Отже, абяцалі вы прыйсці ранкам і заплаціць за ўчарашнія подзвігі. А я, падумайце, толькі быў упэўнены, што маніце вы, як заўсёды. Не ўяўляеце, як мне сорамна. Абсалютна дарэмна саромеешся, добры чалавек, бесклапотна адказаў трубадур. Бо грошай у мяне няма. Пагамоніў пра гэта пазней. Не, холодна прамовіў карчмар. Пагамонім пра гэта цяпер. Крэдыт скончыўся, вяльможны пане паэта. 2 разы запар мяне ніхто не абдурыць. Казялец павесіў лютню на круг, што тырчаў са сцяны, і сеў за стол, зняў капялюшак і задуменна пагладзіў белае чапліна пяро, якім капялюшак быў упрыгожаны. Геральт, грошы ёсць? У голасе трубадура гучала надзея. Няма. Усё на куртку пайшло. Нядобра, нядобра. Уздыхнуў казялец. Халера, дзе ўсе? Нікога няма, хто паставіць. Гаспадар, а чаго так пуста ў цябе сёння? Зарана для заўсёднікаў. Муляры-чаляднікі, што храм рамантуюць, ужо былі, а цяпер на будоўлю вярнуліся і майстра свайго забралі. Я прапаную цяпер скончыць, бо неяк я спаць хачу. Ой. Мы працягнем наступны раз. Дзякуй усім, хто далучыўся, хто будзе глядзець, а пакуль што добранач.